Што ты ведаеш пра Беларусь? Беларусы былі як дзеці, ім трэба быў бацька, зараз дзеці ўжо выраслі. Беларусь – краіна придатная до жыцця. Это порядок, чистота, уют, комфорт. Двухпакаёвачка якая-небудзь, а там сцены там в золоце. Минск станет как Зальцбург, а белорусы успокоятся. Это сэнс існавання беларускага народу? І ў мяне тут быў бы парадачак. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». У студыі для вас працуюць пастаянныя вядучыя гэтай праграмы Максім Гарюнов, Зміцер Лукашук. І мы працягваем намацваць, вот гэтае слово асабліва спадабалася гледачам нашай праграмы, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Дапамагаць нам у гэтым сёння будзе дзіцячы доктар-рэаніматолог Андрэй Вітушка. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый дзень. У нас тут у гасцях уже былі і філосафы, і мысляры, і нават рэкламшчыкі. Ну, зразумела там, што можа быць нават прарэкламаваць нацыянальную ідэю трэба добра умець, альбо там сленг які прыдумаць. А вы не здзівіліся, калі я да вас звярнуўся з просьбай паўдзельнічаць у гэтай праграме? Я вельмі здзівіўся, асабліва пасля таго, як я паглядзеў, якія людзі тут уже пабывалі. І наколькі яны сістэмна падаследавалі гэтае паняцце. Тым не менш, у вас для сябе асабіста ёсць, ну, я не ведаю, там, фармулёўка. Што ж такое гэта нацыянальная ідэя? Вот дайце, доктар, дыагноз. Фармулёўка? Ну, разумееце, фармулёўка на самой справе банальная. Я паспрабую это праілюстраваць такімі канкрэтнымі прыкладамі. Нацыянальная ідэя беларусаў, яна знаходзіцца ў іх домах і ў іх на лецішчах. Ну, вось паглядзіце, як людзі дбаюць пра свае дачныя участкі, там, пра свае лецішчы, там, пра свае хутары, якія яны там набылі. Там все так чыстенька, так все там пакошана, все там адрамантавана, пафарбавана. Не, безумоўна, ёсць людзі, якія не дбаюць, але мы пра іх не будзем. Таксама зазірніце ў кватэры нашых людзей. Прынята, сярод большасці маіх знаёмых, прынята раз на 5 гадоў рабіць рамонт. І таксама заходзіш у хату і все так, прыгожа, густоўна, дагледжана. І я думаю, што нацыянальная ідэя – гэта наш нейкі агульны беларускі дом, як это не банальна это гучала, але вось гэтую ідэю вось гэтага парадка і гармоніі, якая пануе ў нашых, якую людзі стараюцца навесці ў сябе дома там ці на лецішчы. Я думаю, праблема такая, што яе трэба намагацца маштабіраваць на ўзровень усёй краіны. Для мяне гэта такое разуменне. У мяне глыбока ёсць такое адчуванне, што Беларусь гэта мой дом вялікі. І мне хочацца, каб тут было прыгожа, утульна, комфортна, і каб так было ва ўсіх куточках гэтай цудоўнай краіны. Калі спытацца любога замежніка, які ўжо пабываў на Беларусі, а можа быць, нават і не быў у Беларусі, але чуў нешта ад сваіх знаёмых, і што ты ведаеш пра Беларусь? Ён адразу скажа, апроч вядомай асобы, якую называюць, ён адразу скажа чыста. Чыста? То есть чыстенька на вуліцах, там у горадзе чыстенька, гэта яны так неяк так в словах увасабляюць нашу беларускую нацыянальную ідэю? Ведаеце, чыстенька ў горадзе гэта на самой справе шмат у чым такая штучна створаная сітуацыя. Таму што, ведаеце, ёсць такая шыльдачка, якую часта вешаюць, што чыста не там, дзе убіраюць, а чыста там, дзе не сарят. Так у нас у гарадах чыста таму, што там убіраюць. Таму што ёсць вялікая колькасць людзей в аранжавых касцюмах, якія не бачна робяць эту работу. Я калі раніцай на 8 гадзін еду ў шпіталь на ровары, уздоўж Зыбіцка, я разумею, што да такой чысціні, дзе не сарят на вуліцах, нам яшчэ так дастаткова далёка. Нацыянальная ідэя беларусаў – это порядок, чистота, уют, комфорт. Я б сказаў бы гармонія. Гармонія на сваёй зямлі. Так. Таму што людзі, якія дбаюць пра свае дачныя участкі, яны там не заўсёды прыгожа. Напрыклад, там можа быць пальма з пластыкавых бутэлек.
да, там можа быць нейкая там такая дзіўнаватая колеравая гама там на сценах. Там заходзіш у кватэру, і там можа быць ну такія шчыра дзіўныя ўяўленні пра рамонт. Там заходзіш у хрущоўку, як бы у кватэры там як бы двухпакаёвачка якая-небудзь, а там сцены там в золаце. Вось. Ну так мастак бачыць свет, так людзі бачаць сябе комфортна вось у гэтым асяроддзі. Вось. І мне хацелось бы, каб Беларусь она была комфортная для жыцця. Вось. Ведаеце, ёсць такі рэкламны слоган, вось там Беларусь страна для жизни. Вот недавно, ну як бы апошні год это все так мусіруецца, вось. Слоган-то вельмі правільны, но пакуль што она комфортная, вот страна для жизни толькі асабліва вельмі такіх вызначаных асобаў. Якія жывуць там недзе ў Дроздах. Ну, яны могуць так, жывуць у розных месцах, вось, і ну, у іх там ёсць розныя месцы жыхарства, у розных куточках Беларусі, вось, але як бы ідэя ў тым, каб гэтая краіна была комфортная для жыцця многіх людзей. Тут было такое дело, ехал я из Вильнюса в Минск на поезде и ехал с одним журналистом белорусским, имя называть не буду. И вот мы переехали границу литовскую, белорусскую, едем по Беларуси. Я смотрю, вот для меня, как человека из России, ухоженные поля, они прям все как будто бы по линеечке разрисованные. А белорус сидел и вот над правым ухом, над левым ухом. Зудел. Да, как дьявол. А вы знаете, что в Литве урожайность на гектар вот таких же выше? Выше, да, это правда. Да, а вы знаете, что вот здесь вот проезжаем какой-то там завод, ну, выглядит как завод. Я смотрю, он побелен. Вот, чего в России бывает довольно редко. Он говорит, а вот вы знаете, что на этом заводе в последнее время идут сокращения. Я я смотрю, там стоит какая-то свежая техника и побельно. Для меня это уже просто верх порядка. Вот. А он, когда смотрит на Беларусь, он видит недостатки порядка. Да? То есть можем ли мы сказать, что вот нынешняя и вот как бы такая жажда порядка, да, это и есть, собственно, белорусская национальная идея. И можно сказать, что сейчас порядка меньше, правильно, чем хотелось бы. Ну, разумеется, якая справа. Як бы, калі параўноўваць з той же самой Літвой, там, ці з Латвіяй, да, вот я в гэтым годзе мы ездзілі ў адпачынак у Латвію, ну, як і многія беларусы, тому што ў гэтым годзе так анамальна цёплае Балтыйскае мора, плюс 21 градус, там можна спакойна купацца. Вось. І многія людзі ездзілі якраз на Балтыку, і што ўражвае в Латвіі, то што палі дагледжаныя яны вот едзеш і палі дагледжаны ўсе. Вось, таму што зямля як бы она не так вось як у Беларусі вельмі часта бывае, што ёсць дарога, ёсць нейкі кавал, ёсць нейкая палоска узбочыны, якую мусяць даглядаць там дарожныя службы. Потым ёсць нейкі участак зарослы бур'яном, таму што ён не належыць нікому, а потым пачынаецца поле, якое апрацоўвае там мясцовая гаспадарка. Вось. В Латвіі такого няма. Вось это участак бур'яна, які вось яго не можа быць, таму што ён таксама камусьці належыць. Я думаю, што гэта хутчэй такая як бы шкадаванне, што вот няма ў мяне гэтага завода, я б тут каб мне, так я б развярнуўся бы и у меня тут был бы порадочек. А самая идеальная страна, самая порядочная страна, в которой вот чистота вот такая вот, для которой белорусы о себе хотели бы, это вот примерно какая? Ну, вот из ближайших, там, не знаю, лучше всего где? Ну, не ведаю, як бы, ёсць такі расхожий мем, что там белорусы — это славянские немцы. Там, например. Ну, то есть как в Берлине. Я б не сказал, як в Берлине. Ну, не ведаю. Я мало был у Нямецчине, мне падабаецца Аўстрія, например. Как в Вене. То есть, когда мне падабаецца, напрыклад, Грац. Ага. Там, то есть, Зальцбург. когда Минск станет как Зальцбург, белорусы успокоятся. Не, ну як бы ён хутчэй стане як Вена. Таму што там будзе такая большая разнастайнасць, таму што ну як бы ў Вене вельмі шмат розных людзей, як бы і такіх і афрыканскіх, і азіяцкіх, і всякіх розных. Вось в Зальцбургу яны такія больш гамагенныя, такіх ну людзі менш разнастайныя. І я думаю, што Менск ён хутчэй будзе як Вена. Я читаю Википедию, и вот тут такое вызначение.
нацыянальная ідэя вызначае сэнс існавання таго ці іншага народу. Калі сыходзіць з вашых словаў вот чысціня, парадак, там дачы з прыгожымі пальмамі з пластикавых бутэлек, вот гэта сэнс існавання беларускага народу? Ну, ведаеце, Гребенщиков некалі напісаў такую вот песню сваю. Ён это пісаў про то, что я просто пытался растить свой сад и не портить прекрасный вид. І вось я думаю, гэта як бы такая простая модель і просты сэнс існавання любого чалавека. Расціць свой сад і не порціць прекрасны від. Паляпшае па меры магчымасцяў вось гэтае Божае стварэнне, якое ёсць навокал, вось, і старайся не шкодзіць навакольным людзям і навакольнаму свету. А вось гэтая нацыянальная ідэя, пра якую вы кажаце, яна можа беларусаў цэментаваць у нацыю? Ці это вот у кожнага там свая? Прычым у кагосьці там са стразамі Свароўскі на ручках кухоннага шкафчыка, а у другога там з пазалотай дзе-небудзь на этих вот на сценах. Разумееце, тут такая справа, як бы для того, каб гэта ідэя цэментавала кожнага, яна зразумелая кожнаму, в прынцыпе. Вось, але трэба маштабіраваць да ўзроўню ўсёй краіны. Трэба людзям не толькі сказаць, што гаспадарства, вы там гаспадары ўласнага пад'езда, вось, вы там гаспадары ўласнай там вуліцы, там паркоўкі перад домам, вы гаспадары ўласнага горада, а трэба даць ім такія механізмы. Вось, ну, то бок, каб у іх там было самакіраванне, там выбарныя органы ўлады, каб яны адчувалі сваю далучанасць да як бы да гэтых усіх працэсаў, да гэтай краіны. Таму што калі штосьці, як паказвае практыка, калі штосьці ў беларусу даецца ў рукі, ён стараецца гэта не зганьбіць, а стараецца гэта неяк развіць і упрыгожыць там, у меры там уласнага разумення. Развіць, упрыгожыць там і зрабіць, каб гэта было болей. Вось, а гэта ўжо іншае пытанне. Вось, пытанне такое, што, я думаю, што ў нас зараз вельмі такі цікавы этап, калі мы як нацыя, як людзі становімся дарослымі. Вось, было прынята лічыць, што там беларусы пасля Савецкага Саюза яны былі як дзеці, як бы яны хацелі там бацьку, там моцную руку, каб ім там паказвалі, расказвалі, распавядалі там, што трэба рабіць. Хаця гэта, гэта такі міф, таму што, напрыклад, майму дзеду, які такі, моцны такі селянін, дзяржава заўсёды замінала. Вось, і калі ён у 65 гадоў атрымаў гектар, ён казаў, а вось каб мне гэты гектар, і стараўся там яго абрабляць, і стараўся, трымаў там каня, карову, там, свіней і так далей. Вось, ён быў такой скрусік, кажа, а вось мне гэты гектар быў тады, калі б мне было 40. Я б столькі бы паспеў зрабіць. Вось. Як бы ёсць такое меркаванне, што беларусы былі як дзеці, ім трэба быў бацька, зараз дзеці ўжо выраслі. І як бы такое, это бачна па тым, як людзі зараз здольныя да самаарганізацыі, да нейкіх супольных дзеянняў. Вось, такім побытавым узроўні, там, штосьці там зрабіць, там, скінуцца грашыма, там, штосьці там, нават там арганізаваць там нейкія там камітэты самакіравання ў доме, там, бацькоўскія рады ў школах і так далей. Вось, гэта не так яшчэ масава, як можа быць, нам бы хацелася, але гэтая тэндэнцыя ўжо такая вельмі устойлівая. І яны гатовыя прымаць самастойныя рашэнні і браць за адказнасць за тое, што ёсць навокал. Вы сейчас пересказали слово в слово письмо Иммануила Канта, называется «Что такое просвещение?». И там так, я его читал. Так это вы выучил, можно сказать. Не выучил, але да, у меня есть там еще и политологичная эдукация. Ага, это очень хорошо. Тогда вот такой важный вопрос. А каким образом взросление белорусов как нации, да, взросление, теперь белорусы не дети, теперь им батька, может быть, особо и не нужен, теперь они сами взрослые, сами смогут с собой заботиться. Батьку навалять могут. Вот, про батьку сейчас будет второй вопрос. И первый вопрос, каким образом чистота как национальная идея, порядок как национальная идея связаны с языком, с белорусской мовой? Потому что чистоту
И порядок можно навести, ну, в принципе, на каком угодно языке. И вы привели в пример Австрию. В Австрии порядок наведен на немецком языке. Так, может быть, для того, чтобы Беларусь была более упорядоченная и более чистой, может быть, белорусам будет проще не выучивать заново белорусскую мову, ну, не вспоминать ее, а вот выучить австрийский диалект немецкого и, в общем, так и достичь вот желаемого, чтобы Беларусь как можно быстрее превратилась в Австрию, а Минск в Вену. Хорошее пытанне. Вось, можа быць, это все было б і так, вось, але як бы, ну, па-першае, гэта выглядае вельмі так мала рэальна, каб народ зараз взяў, атрымаў. Ну, это ж не толькі там мову вывучыць, да, это ж трэба яшчэ культуры набрацца. Вось. А ну, вы ж самі разумееце, што культурныя ўплывы, як бы, яны адбываюцца ад блізкіх суседзяў. Вось. І Аўстрыя тут далёка не блізкі сусед, як бы, туды проста вот так вот не рванеш, як бы, там, на выходныя і там не пасядзіш у гэтых кавярнях, там, не пап'еш этой кавы з малаком. Вось. Вельмі, дарэчы, пазітыўны факт, то, што ў нас краіна невялічка, і што вельмі шмат людзей былі ў Літве і ў Польшчы. Вось. І бачыць гэтую сітуацыю, як мяняюцца гэтыя краіны, ну, па меры таго, як яны там. Як бы усе ж мы раней некалі былі прыблізна аднолькавай сітуацыі, асабліва эканамічна. Вось. А зараз гэтыя краіны мяняюцца, і гэта неяк уплывае на свядомасць. Вось. А беларуская мова патрэбная не дзеля гэтага, а яна патрэбная дзеля таго, каб усведамляць сябе гаспадаром у гэтай краіне. Потому что, разумееце, гэта такая, ну, важная такая культурная рэч, як бы усе гэтыя, уся гэтая народная творчасць, уся гэтая народная культура, уся гэтая культурная традыцыя, яна звязвае цябе з мінулымі пакаленнямі, яна стварае нейкую пераемнасць. Вось. І як бы беларуская мова патрэбная дзеля таго, каб ты не то, што гэта зразумеў мозгам, але ўспрыняў сэрцам. Вось. Я некалі казаў нейкім журналістам пра тое, што вось калі ты пачынаеш гаварыць па-беларуску з усімі, гэта, ведаеце, ўсё роўна, што вот табе там бясплатна далі хутар у Валожынскім раёне, дзе там вялізны дом, вялізная пуня. Вось. Ты разумееш, што у цябе знік когнітыўны дысананс, як бы, і ты не перастаеш задаваць сабе такое пытанне, чаму ты беларус, а размаўляеш не па-беларуску. Хаця ёсць, як бы, беларуская мова там і так далей, і так далей. І гэта нейкі такі, ну, это проста спосаб падключыцца і атрымаць доступ да нейкага культурнага пласта, які цябе звязвае з гэтай зямлёй і дазваляе табе лепш зразумець, а што тут да чаго, і чаму вось гэта менавіта так, чаму тут будавались такія дамы, чаму тут вот людзі рабілі так, а не інакш. Гэта такі, ну, пароль такі. То есть, правильно я понял, все белорусы хотят порядка и чистоты, и дисциплинки. Вот. Но те белорусы, которые хотят порядка и чистоты и при этом знают еще белорусский язык, им будет проще достигнуть своей цели. Ну, не то, что хотят порядка и чистоты, они хотят, чтобы было пригоже. Ну вот, все, кто хотят, чтобы было пригоже, те, кто знает белорусский язык, там им будет проще. Их будет прыгажэй. Да, у них не только ум будет тянуться к чистоте, но и сердце. Не, ну, разумеется, як бы, они будут разуметь, что гэтая чысціня і гармонія на беларускай, а не нейкая яшчэ. І, можа быць, ад гэтага ім будзе неяк камфортней, цікавей. Ну, вот, мову мы ставім складнікам, адным са складнікаў гэтай вот агучанай вамі нацыянальнай ідэі. Ці вот нацыянальная ідэя у вашым разуменні тое, што вы сказалі, а мова, яна, ну, как бы, і так само сабой зразумела, што павінна быць. Слухайце, ёсць Эдуард Пальчыс. Большага патрыёта Беларусі, я, ну, адзін з найвялікшых патрыётаў Беларусі. Вось, які размаўляе па-руску. Я ж не буду казаць, што Эдуард Пальчыс не патрыёт. Гадзіна не патрыёт, як спяваў Александр Кулінковіч. Вось. Так што мова, ну, яна безумоўна важная, вось, але гэта не значыць, што, ну, як бы, ёсць такое меркаванне, што калі там вот, все беларускамоўныя людзі хочуць, каб усе размаўлялі па-беларуску. Это далеко не так. По поводу отца. Ну, раз уж дело дошло до письма о просвещении, то как нужно... Вот в Украине есть такая большая... Был такой писатель Нечуй Левицкий. У него есть замечательный, не знаю, роман или повесть «Кайдашева семья». И там, в общем,
такое описание быта украинской крестьянской семьи. И там, в общем, очень интересно разрешаются все вопросы, споры с отцом. Отца бьют. Вот. И, в общем, когда вы смотрите на судьбу Януковича, вы понимаете, что, в общем, это как бы в традициях украинского народа. Вот когда батька как-то слишком много на себя берет, вот как это было в семье Кайдаша, то Кайдаша били. Вот. Сначала его побил старший сын, потом его побил младший сын, а потом после драки они помирились, но вот спор был разрешен. То есть всегда есть драка. А у белорусы, они, как вы говорите, тянутся к порядку, к чистоте. Вот как в белорусской традиции принято поступать с батькой, который вот уже и старый, и вот как-то... Чудит. Да, и чудит. Чудит. Что с ним делают обычно? Да, до речі, от про українців хотів сказати, якби є видатне кіно про українську національну ідею, називається «Кіборги», про Донецький аэропорт. І там є вельми важне таке слово, що ти ж не завсёды розмовляв по-українську. Ти узняв українську мову як стяг. Коли тебе приперли якби вот до стенки, ось, ти її узняв як стяг, каб показати, що ти гэта ты. Вось. І не хотелось бы даводзіць ситуацию до такого, что трэба будзе вот беларускую мову здымаць як стяг. Вось. Якби хочацца все ж таки яе развіваць як сродак далучэння да каранёў і якби той пароль, які цябе звязвае з гэтай зямлёй, калі ты хочаш з ёй звязвацца. Вось. Ну, якби ёсць жа людзі, якім не трэба звязвацца з Беларусю. Они там селі, там паехалі там кудысьці там працаваць там у іншай краіны, там папрацавалі, якби ім это в прынцыпе можа быць не надта цікава. А наконт таго, што рабілі з бацькам, разумееце, у беларускай традыцыі заўсёды дзеці імкнуліся жыць асобна. Асобна будаваць свою хату и особенно вести свою гаспадарку. Так вот, в общем, как это все выглядит. То есть батька живет отдельно. Адасаблялись просто адасаблялись. Напрыклад, мой прадзед, ён якби там 20 гадоў свайго жыцця уклаў на тое, каб сваім 4 сынам набыць по 10 гектараў зямлі. Вось. І ён, там была такая гісторыя, што ў 38 годзе ему прадалі гэтыя 10 гектараў зямлі польскія асаднікі, якія разумелі, што штосьці тут не так, якія разумелі, што трэба адсюль валіць. Вось. І яны прадалі яму 10 гектар гэтага леса і балота, вось. І яны год яго карчавалі, ператваралі ў нейкія палі, вось. Ну, потым прыйшоў 39 год, все гэта накрылася. Вось. А пра тое, што беларусы... Разумееце, у мяне ёсць такое глыбокае перакананне, што беларусаў не трэба даводзіць да бойкі, таму што гэта будзе не бойка, это будзе забойства. То есть беларус, ён будзе кланяцца вам, у дзень там казаць там паночак, там прабачце, калі ласка, там даруйце там і так далей, я дурненькі, І все, вы будете думаць, што на гэтым мужику вы будете ездзіць вечна. Потым ён скажа пора. А потым ён дастане касу, увечары пойдзе ваш зарэжа, выцерэ з яе кроў і пойдзе касіць этой самой косой. Вот из того, что вы рассказали, получится так. Ну, то есть, если без крови, как это произойдет, как в Беларуси, вот как белорусская нация решит вопрос с Лукашенко. Она от него отселится. Ну, то есть, как бы белорусская нация уже существует в такой формате партизанщины. Вот, то есть, уже есть и белорусские национальные союзы какие-нибудь, какие-то кооперативы взаимопомощи, там, общество взаимопомощи по разным вопросам. Там, детям помочь, там, котенка пристроить, дорогу возобновить. Все это существует параллельно батьке. Ну так. А батька, вот он старый, он чудит, его никто не трогает. Так зараз и отбывается, ну, безумовно. То есть так оно и будет. То есть как украинцы, бить его никто не будет. Ну, тут такая ситуация... С уважением расселятся вот может быть, без уважения, потому что уважения, я думаю, что уже давно нема. Вось. І, ну, як бацьку, то, в принципе, вельмі шмат людей не ўспрымаюць ужо. Просто ўспрымаюць як нейка такого чудакаватого персонажа, які усіх нас вядзе невядома куды. Вось. Ну, у мяне ёсць такое, ну, надзея такая, што людзі, якія там прымаюць рашэнні, яны дастаткова разумныя і стараюцца неяк, ну, так, не пераціскаць, каб вот не даводзіць беларуса до такого стану, каб ён пацягнуўся там за касой, вось, і пачаў кагосьці рэзаць. Вось. Але так, людзі адасабляюцца, і яны самі неяк вырашаюць свае праблемы. Яны арганізуюць беларускія школы. Вось, там, калі яны прыходзяць у беларускую гімназію, яны
задаюць пытанне, ўсё часцей задаюць пытанне не тое, як зарабіць, каб нам дзяржава гэта дала, а колькі трэба скінуцца там грашэй, там рэсурсаў і так далей, каб наладзіць нармальны навучальны працэс. Вось. Ну, безумоўна, як бы многія стамляюцца ад таго, што вось гэта пастаяннае жыццё это барацьба. Барацьба неяк з дзяржавай, там супрацьстаянне ёй, як бы, і дзеля таго, каб атрымаць тое, што ў іншых краінах як бы яно, ну, там грошы заплаціў і там дзіця пайшло ў нармальную школу. Да, это трэба прыкладваць нейкія намаганні. Вось. Ну, як бы ёсць людзі, якія ад гэтага стамляюцца, яны з'язджаюць кудысьці. Вось. А ёсць людзі, якія не з'язджаюць. Вот вы вельмі правільна адзначылі то, што людзі, то, што беларусы будуць адсяляцца ад бацькі. Пра сцяг. Хай вы казалі пра мову як сцяг, але пра іншае. Нават філосаф Валянціна Кудовіч, які прызнаўся, што не разумее, што такое нацыянальная ідэя і якая яна можа быць у беларусаў, ён сказаў: найлепшае для мяне гэта гадаваць унука пад бел-чырвона-белым сцягам. Сімволіка мае значэнне? Не, ну безумоўна мае значэнне. І вялікі плюс, вот Стась Карпаў вельмі так недавно добра напісаў пра тое, што цяперашняя сімволіка, якая ёсць, яна, ну, в сэнсе афіцыйная, дзяржаўная, яна эстэтычна недасканала. Ну, як бы, ну, класічна лічыцца, што спалучэнне чырвонага і зялёнага ў нашых там рэаліях это трошки закат над балотам. Трошки дзіўнаватае штосьці, вось. І я неяк недавно атрымаў этому пацверджанне, як бы быў бы это, і ішоў я па вуліцы, і нейкія маладыя людзі раздавалі афіцыйныя сцягі, ну не ведаю, чаму гэта рабілі. Я стаяў хвілін за 10 за імі, спыніўся паназіраць, ну, як бы штук 5 удалося ім аддаць людзям, да, як бы эстэтычна, як бы тут это ж такія эмацыйныя рэчы. Патрыятызм там і там нацыянальная ідэя, як бы, і вось у гэтым сэнсе вось бел-чырвона-белы сцяг і пагоня, яны эстэтычна прывабней, і за імі там большы гістарычны бэкграунд, і ёсць, ну, такая гісторыя. Вось. І гэтая гісторыя, она больш прывабная, як бы, і вот ёй хочацца натхняцца, і за ёй хочацца ісці. Вы некалькі разоў цягам размовы сказалі патрыятызм, а для некаторых, у тым ліку і удзельнікаў нашай праграмы, было такое: патрыятызм раўно фашызм, раўно кроў і забойствы. Патрыятызм у вашым разуменні? Кроў і забойствы? Так, вельмі любяць у нас вешаць такія ярлыкі пра тое, што я ўсім шчыра, калі ў мяне пытаюцца, шчыра ўсім распавядаю, што я беларускі нацыяналіст. Прычым ужо вельмі да. Вось, некаторыя людзі на гэта кажуць, што як бы нацыяналізм раўно фашызм. Ну да, я прапусціў. Патрыятызм раўно нацыяналізм, да, раўно фашызм. Патрыятызм, нацыяналізм і фашызм. Вось. І тут я у людзей пытаюся: скажыце, калі ласка, каго я за 40 сваіх гадоў абразіў па нацыянальнай прыкмеце і неяк зневажыў па гэтых усіх. Вот па гэтых прыкметах, як бы, і хаця б у нейкай нефармальнай размове неяк, ну, як бы, там, пасмяяўся з гэтага хаця б. Вось. Ну, і тут народ не знаходзіцца, таму што я гэтым не займаюся. Вось. Ну, тут такое, это пытанне проста нейкай такой неадукаванасці, у тым сэнсе, што людзі не разумеюць паняцце паміж там этнічным нацыяналізмам, там, грамадзянскім і так далей. Ну, як вот Мацкевіч у вас сказаў пра тое, што вот Беларусь перадусім гэта не тое, каб навязаць усім навакольным, што Беларусь гэта самае лепшае, а пра тое, каб зрабіць Беларусь такой класнай, каб усе хацелі сюды прыехаць і тут хацелі бы жыць. Кстати, лозунг «превыше всего» впервые возник, насколько я помню, в Америке. И он означал следующее: давайте мы не будем тратить наше время, нашу энергию и наши средства и жизни наших парней на дела в Европе. Пусть Европа занимается своими делами сами, а мы здесь, в США, мы для этого из Европы этой ужасной уехали, для того, чтобы здесь построить прекрасную страну. То есть Америка превыше всего означает, что мы не тратим ни секунды нашего внимания и ни одной калории на соседей. Все наши усилия, вся наша энергия направлена на нас, на обустройство нашей страны. То есть не на оккупацию, а на наши границы, внутрь.
это очень, в общем, вот не знаю, читали вы про это, не читали, опять повторили, сейчас в прошлый раз повторили Канта, сейчас вы повторили американских националистов. Ну, Трампа 200-летней давности. 200-летній, да. Ну, розумієте, якби, я не велика країна. У їх, якби, от, такі країни, як там, США, як Росія, там, якби, як Китай, це ж зовсім інші каштовності в образ мислення і так далі. Ось. А якби я оперую тим, що нам ближче. Ось, ну, якби. Андрей, мне вот просто цікаво, може, крыху не по теме, але от вы заўсёды размаўляеце по-беларуску. Мы ведаем шмат прыкладаў, калі беларускамоўны чалавек звяртаецца там да прадавачкі там ці яшчэ да кого-нибудь, і ў адказ чуе: "Говорите со мной на нормальном языке". Вы прыязджаеце там да хворага дзіцяці ў сям'ю, размаўляеце по-беларуску. Вот была такая рэакцыя там, што за доктар тут да мяне прыехаў, не можа гаварыць на нормальном языку? Ну, я ж працую ў шпіталі, і я там камунікую з маленькімі дзецьмі, яны не маюць негатыву да моей беларускай мовы. Вось. А іх бацькі, ну вот за 17 гадоў маёй працы такое было 3 разы. Вось. І один раз людзі вот упарта не разумелі. Упарта не разумелі маёй беларускай мовы і не хацелі гэтага разумець. Вось. Ну, як бы, паколькі тут ёсць абмежаванні, як бы, якія накладае закон пра ахову здароўя, то, што я мушу там у доступнай форме там распавядаць там пра лячэнне, пра прагноз і так далей, то тут трэба штосьці думаць. А так это, в принципе, это не з'яўляецца праблемай. Калі ты ставішся прыязна да чалавека, калі ты там усміхаешься і хочаш з ім камунікаваць, а не давесці, што там беларуская мова это вот самае лепшае, ён зараз з тобой мусіць гаварыць па-беларуску, то вялікіх праблем з гэтым няма. А вы когда сказали про Австрию, вы так с сожалением сказали, что Австрия находится далеко, и Беларусь с ней не граничит. Вот тогда такой вопрос. А можете назвать 4 страны, вот, которые бы... в идеале, которые бы должны окружать Беларусь, чтобы белорусам стало легче навести порядок. Ну, то есть там с запада какая-нибудь одна страна, причем можно выбирать вот какие угодно. А нема таких краин, как бы. Ну, вот смотрите, вот предположим, что Беларусь с юга будет граничить с Австрией, да, а с севера она будет граничить со Швецией. Вот, можете такую... Вот. Со Швецией. Вот, с захода она будет межевать со Швейцарией. Вот, там, ну, а с усхода там... С Японией. Ну, не ведаю. С Японией. Из Кореи. Ну, это абсолютно такая умозрительная такая. Не, я понимаю, просто вы скорее. Вы выбрали 4... Не из Японии, да, вы выбрали 4 немецких страны и японцы, которые, в общем, то же самое, что немцы, только в Азии. Ну, то есть, в общем, немцы выбрали, славянские немцы выбрали немцев и азиатских немцев. То есть, в общем, самое желательное окружение для Беларуси – это немцы. Ну так, але это не значит, что там некомфортно сярод наших суседзяў. Не, я понимаю, что все замечательно, и Россия лучший сосед на свете. Вот, просто вот желательно это вот быть окруженным немецкоязычными, упорядоченными странами. Якая справа? Есть такая выдатная беларуская прымаўка. Чалавек плануе, а Бог вынікуе. Як бы і суседзяў то не выбіраюць, і трэба жыць з тымі, якія ёсць. Вось, і ну, як бы в этом таксама мастацтва жыцця і мастацтва стварэння гармоніі ў тым, каб знаходзіць гармонію з суседзямі. А з гэтай нагоды... А можно сказать, что Беларусь это такой самый дальний на Востоке очаг немецкой культуры, ну, немецкого порядка. То есть вокруг здесь не очень упорядоченные нации живут, ну, там, типа, поляков или вот россиян, или, может быть, даже латышей, а Беларусь это такой оплот немецкого порядка. Не, я б не сказал бы так. Ну, як бы парадку-то ў Літве, ў Латвіі, ў Польшы не менш, чым у нас, а нават і больш. Вось, але гэты парадак, ён прастое, што людзі гаспадары на сваёй зямлі. Яны, гэты парадак, як бы, ён не спущены зверху, это не там орднунг und дисциплін. Гэта тое, што людзі ствараюць самі, это тое, што людзі ствараюць як, ну, з пачуцця жадання гармоніі на сваёй зямлі. Суседзяў не выбіраюць, ёсць то, што ёсць, і з гэтай нагоды той же самы вот Адам Глобус сказаў, што нацыянальнай ідэяй павінна быць барані сваё, а здраднікаў да забойства ажно. А Міраслаў Лазоўскі сказаў, што сёння галоўная ідэя рыхтаваць абаронцаў нашай незалежнай айчыны.
ваше меркаванне, вот гэта, ну, я не ведаю, абараніць сваю эту чысціню, свой парадак, свой хутар пад Валожынам, яно павінна быць прысутнічаць у нацыянальнай ідэі, ці яно просто павінна быць недзе там у падсвядомасці? Ну, разумееце, якая справа, як бы абараніць сваё, гэта такая якасць там мужчыны, грамадзяніна і так далей. Ну, то бок, гэта адна з такіх опцый, якая, ну, якую мусіць там валодаць чалавек. Вось. Но гэта не значыць, што ён вот мусіць ведаць, мусіць вот займацца толькі гэтым, там, бегаць па лясах, там, як бы, там, рыхтавацца, там, страляць з розных відаў зброі, вось, і пры гэтым там займацца толькі гэтым. Вось, ну, ясна, што сучасны свет, ён такі трохі дзіўнаваты, некаторыя людзі лічаць, што ёсць сур'ёзная пагроза, вось, і прыводзяць, ну, там, сур'ёзная пагроза нашай усяму таму, што мы любім, вось, усёй гэтай нашай, усяму гэтаму нашаму беларускаму дому, вось, і прыводзяць некаторыя аргументы і дастаткова пераканаўчыя ў гэтым сэнсе. Вось. Такая канцэпцыя таксама можа быць. Вось. І, ну, наіўна думаць, што як бы што вось гэтыя навыкі па тым, каб бараніць сваё, гэта лішняе. Ну, не ведаю, я, напрыклад, там, як бы апошнія там 5 гадоў актыўна і дзейсна цікаўлюся там ваеннай медыцынай. Вось. Як бы я разумею, што там у выпадку чаго, як бы з мяне будзе больш толку там не на пярэднім краі там, з аўтаматам, да, там, вот, там, у шпіталі каля пярэдняга края, вось, і, як бы, таму што, ну, гэта моя прафесія. Вось. Ну, гэта мой, як бы, мой спосаб рыхтавацца там да горшага варыянта развіцця падзей. Такім чынам, нацыянальная ідэя ад Андрэя Вітушкі – гэта Беларусь, краіна прыдатная да жыцця культурнага, з парадкам, з чысцінёй і з магчымасцю самому ўплываць на тое, што адбываецца ў этой краіне. Так. Беларусь – это краіна для жыцця. Але вы сказалі, от калі мы казалі пра чысціню, што яна, дзякуючы таму, што ёсць людзі ў жоўтых робах, а не таму, што мы не смецім. Ці не азначае гэта, што вот да гэтай ідэі нацыянальнай мы яшчэ не дараслі, як нацыя? Что значит, не доросли як нацыя? Справа такая, што я вельмі так не люблю такія вось агульныя такія пасылы. Страшно не люблю лозунг «Беларусь – государство для народа», потому что калі это государство для народа, то гэта не государство не для человека. Вось, потому что калі мы пачынаем разважаць катэгорыямі насельніцтва, народ, у нас непазбежна губляецца чалавек. Это адбываецца ў ахове здароўя, это адбываецца в адукацыі, это адбываецца там нацыянальнай абароне, это адбываецца паўсюль. Калі гэта для ўсіх, то гэта не для кого. Вось. А калі людзі там кідаюць смецце, вось, то тут як бы ёсць некалькі варыянтаў, альбо там сметніц няма, вось, альбо проста людзі не прывучаны кідаць смецце. Вось, ну трэба іх выхоўваць у школе, у садочку. Вось, распавядаць пра тое, што смецце не трэба кідаць, таму што інакш у нас не будзе парадачка, якім усе так любім. Дзякуй вялікі. Дзіцячы доктар Андрэй Вітушка расказаў нам сваё бачанне нацыянальнай ідэі. Мы ад нашага партнёра «Сымбаль-бай», крамы з нацыянальным каларытам, падарунак спадару Андрэю, піце каву, гарбату і думайце пра Беларусь з чысцінёй, парадкам. Супер, дзякуй вялікі. Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, Ідэя X. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. Ідэя X на Еўрарадыё.